Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі зернятки. З вами Усмішка і час казки. Кенгураня Бамсі. Знаёмцеся, гэта матуля кенгуру. У яе на жываце вялікая сумка. Паглядзі, якая смешная пысачка з яе выглядае. Хто гэта? Спытаеш ты. Дык гэта ж маленькая кенгураня. А зваць яго Бамсі. Калі Бамсі быў яшчэ зусім бездапаможны, мама насіла яго ў сваёй сумцы. Там цёпла, зацішна і бяспечна. Калі Бамсі толькі нарадзіўся, ён і сапраўды ўвесь час сядзеў у мамінай кішэнцы. І ледзь Бамсі трохі падрос, ён захацеў сам паскакаць па сцежках. Ён вылез з матулінай сумкі. Скок-паскок. Весела заскакаў Бамсі. А ты ведаеш, што кенгуру вельмі спраўныя скакуны? Вось і наш Бамсі. Ён лёгка пераскоквае высокія купіны і глыбокія канаўкі. І больш за ўсё на свеце яму падабаецца скакаць. «Асцярожней, Бамсі!» – сказала кенгураняці мама. «Твае лапкі яшчэ не падужэлі як след». «Падумаеш, не падужэлі! Я ўжо умею скакаць вось так. І яшчэ вось так. Нічога са мной не здарыцца. Пайду-ка я пагуляю». І Бамсі рушыў на прагулянку. Кенгураня весела скакала, і настрой у яго быў цудоўны. Ах, як выдатна, што траўка зялёная, як файна, што на дрэвах чабечуць яркія птушкі. «Вітаю!» – раптам сказаў хтосьці кенгураняці. «Вітаю!» – прывітаўся Бамсі і азірнуўся вакол. Нідзе нікога не было. «Вандруеш?» – зноўку запытаў голас. І тут Бамсі убачыў вялізнага белага папугая, які сядзеў на галінцы і глядзеў на яго. «Вандрую!» – адказаў Бамсі. «Мне ж лёгка гэта рабіць. Скок, скок, скок. І любыя адлегласці, любыя ямы і пагоркі, мне ўсё адно». «А ты ўмееш скакаць?» – запытаў яго Бамсі. «Не, я умею лётаць», – паважна сказаў папугай. «Ха, лётаць? Ай, хіба гэта файна? Ну, лётаць лёгка, а вось скакаць – гэта ого-го. Глядзі, як я гэта раблю. Скок і гатова. Як жа гэта нудна сядзець на галінцы або пералятаць з дрэва на дрэва. Скакаць па зямлі нашмат цікавей». І кенгураня паскакала далей, нават не развітаўшыся з папугаем.
А далі сцежка прывяла кенгураня на вялікую зялёную паляну. Там было багата эўкаліптавых дрэваў, і на ствале аднаго з іх Бамсі ўбачыў смешнага плюшавага мядзведзіня Калу. Яно жавала эўкаліптавае лісце і бурчала ад задавальнення. «Вітаю!» – павітаўся Бамсі. «Угу», – адказала мядзведзіня. Ягоны рот быў набіты лісцем, таму Бамсі зусім не зразумеў, што ён сказаў. «А я скачу лепш за ўсіх!» – пахвалілася кенгураня. Медведзіня дажавала лісце і адказала. «Ну і што? А я вось умею лазіць па дрэвах, але не выхваляюся. Кожны умее рабіць нешта добра». «Ах ты, малое медведзінё, як жа табе, мабыць, нудна увесь час лазіць па дрэвах. Вось я куды хачу, туды скачу». «Ну, але мне не патрэбна умець скакаць», – пакрыўдзілася медведзіня. «Каб дастаць смачнае лісце, мне дастаткова умець скараскацца на найвышэйшае дрэва». Але Бамсі не даслухаў медведзіня. Скок, і след ягоны ўжо прастыў. Падарожжа Бамсі было прыемнае і чароўнае. Прыгожыя яркія краскі буялі навокал. Над кветкамі пархалі вялізныя матылькі. Сонейка ярка свяціла ў блакітным небе. Скок, і Бамсі лёгка пераскочыў нешырокую рачулку. «Вітаю, вясёлая кенгураня!» – павіталася з Бамсі зялёная кракадзіляня, якое ляжала каля рэчкі. «Добрый дзень!» – адпавеў Бамсі. «Цікава, а ці ўмееш ты скакаць так, як я?» «Не, скакаць я не ўмею, затое умею добра плаваць». І кракадзіляня поплыло, адштурхнуўшыся ад берагу. «Вось, паглядзі!» «Ха-ха-ха!» – засмяялася кенгураня. «Плаваць! Ну вось яшчэ! Плаваць можа нават кавалак старога дрэва. Вось я умею скакаць высока і далёка. Лепей за мяне ніхто ў цэлым свеце скакаць не ўмее». Кракадзіляня засмуцілася, але нічога не адказала кенгураняці. Аж да заходу сонца Бамсі гуляўся і скакаў. І раптам ягоная лапка падвярнулася, і яму стала балюча-балюча. «Ай, ай-яй-яй!» Бамсі паспрабаваў зноўку скокнуць, але лапка так балела, што ён не мог рушыць з месца. «Ох, што ж мне цяпер рабіць? Хутка прыйдзе ноч, а мая мама і мой дом так далёка адсюль. Калі б я мог скакаць, я б вокам не міргнеш дабраўся б дадому. А цяпер я нават не магу перабрацца на сад, на бераг ракі». І кенгураня горка заплакала. «Хоць ты і дражніўся, маленькі хвалько Бамсі, все ж таки я дапамагу табе перабрацца на той бераг», – сказала зялёная кракадзіляня. «Сядай на маю спіну, і я адвязу цябе». Бамсі было вельмі сорамна, бо ён сапраўды дражніў кракадзіляня і выхваляўся, што ўмее скакаць лепш за ўсіх. Кракадзіляня перавезла Бамсі на процілеглы бераг ракі. Але што будзе рабіць нашая кенгураня далей, бо ягоная лапка
яшчэ баліць. Чаму ты плачаш? Запытаў папугай, які прыляцеў і сеў на галіну суседняга дрэва. Ты, які ўмееш скакаць лепш за ўсіх на свеце. Я больш не магу скакаць. Я падвярнуў сваю лапку і не магу дабрацца дадому, да мамы. А хутка будзе ноч. І мне будзе вельмі страшна самому ў лесе. Ах ты, маленькі хвалько, вядома, ты дражніў мяне, але я не магу кінуць цябе ў бядзе. Я палечу да тваёй мамы і пакажу ёй дарогу сюды. Папугай паляцеў, а Бамсі застаўся на палянцы. Яму было вельмі самотна і вельмі галодна. Цяпер Бамсі згадаў, што самага ранку ў роце ў яго не было ані лісціка. Вось табе колькі зялёных галінак, каб ты спатоліў голад. Гэта смешны мядзведзь Каала прынёс кенгураняці крыху ежы. І тут кенгураняці стала вельмі сорамна, бо ён выхваляўся і абразіў і кракадзіленя, і медведзіня, і папугая, а яны не кінулі яго ў бядзе і не згадвалі старыя крыўды. Кожны з іх прыйшоў на дапамогу маленькаму Бамсі. Калі праз нейкі час на палянцы з'явілася мама кенгуру і папугай, кенгураня вельмі ўзрадавалася. Яно сказала: «Цяпер я ўсё зразумеў. Зусім не істотна, што ты ўмееш. Скакаць, лётаць, плаваць ці лазіць па дрэвах. Галоўнае, што ты дапамог сябру ў цяжкую часіну. Прабачце мяне, што я пакрыўдзіў вас. Калі б не вы, я б мог загінуць. Цяпер я ніколі не буду выхваляцца». І з таго самага часу кенгураня Бамсі пасябравала з папугаем, медведзінём і кракадзіленём. А самае галоўнае, яно больш не было хвальком. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!